Добрый вечер, рады вітаць всіх слухачоў. У нас сёння кавярня «Зно». Сёння такая вот у нас перадача 110 гадоў, 110 кніг. Кнігі, якія ўсе гэтыя гады былі з намі, цешылі нас, пашыралі нам далягляды фантазіі і чалавечыя думкі, выхоўвалі і адукоўвалі, крытыкавалі, а ў хвіліну скрухі падтрымлівалі. Кожны год важны. 1970 Евгения Нишев, паэтычны зборнік «Снежныя грамніцы». Сёння мой суразмоўца Ціхан Чарнікевіч, літаратуразнаўца. Прывітанне, Ціхан. Прывітанне, Павел. Што ў цябе ёсць сказаць пра гэты год, пра гэтую аўтарку і пра гэты зборнік? Можа быць, пачнем са зборніка, з кнігі? Так, вось гэты зборнічак невялічкі, такі блакітненькі. Я, як, скажу так, заслужаны бібліяфіл горада Мінска, даволі доўга за ім ганяўся. Трэба сказаць, што это даволі рэдкая кніга. В прынцыпе, кніжкі нішчыць прыжыццёвыя не так часта трапляюцца, ну а першае это наогул вялікая А чаму? рэдкасць. Чаму? Не, ну, гэта ж як бы всякай сярэдняй літаратуры і паэзіі ў тым ліку, то яе хапае, як правіла, таму што яе неяк слаба купляюць. А калі трапляецца штосьці сапраўды хорошае, то яно адразу ж знікае і ў чыіхсьці руках ужо знаходзіцца. Таму тут як бы натуральны адбор ідзе і ў кніжных крамах, і ў чытацкіх зацікаўленнях. А наколькі перавыдаваўся гэты зборнік ці творы Янішчыц, наколькі вот цяперашні час, пачынаючы з 90-х? Ну, скажем, асноўным такім цяперашнім выданнем, дзе ўсё сабрана, гэта збор твораў. Вось ён рабіўся Святланай Калядкай і Тамарай Аўсянікавай недаўна, ўжо 2010-е гады, там сабрана ўсё, што напісана, нават чарнавікі, нават недапісаныя нейкія тэксты, у тым ліку і там і гэтая кніжка таксама ёсць. В цэлым-то ён уваходзіў, канешне, у выглядзе нейкіх фрагментаў, пэўныя выбраныя творы. І сама Янішчыц таксама перад смерцю ўжо ў 88-м там яе была выніковая такая кніжка выбраная. Ясна, што там, скажем, вершы там тыпа «Кліч мяне пазаві», гэта ж усё з гэтай кніжкі. І яны ўжо і ў падручніках разышліся і гэтак далей, гэтак далей. Чым яна для мяне ўвогуле цікавая і адметная, і можа быць, можа называцца кнігай года 70-го, это тое, што гэта такое вяртанне юнацкага, можа быць, голасу ў беларускую паэзію, як для мяне, ну, калі так коротка сказаць, таму што, в прынцыпе, для храналогіі, то гэта ёй на момант выхаду зборніка 21 год, так, але, в прынцыпе, большая частка вершаў, яна напісана яшчэ з 16-17 гадоў. То бок, фактычна, гэта кніжка, якую напісала непаўнагадовая аўтарка. Вось, гэта старшакласніца і гучыць пагрозліва. Так, старшакласніца і першакурсніца, і яна ўвайшла ва ўсе падручнікі, і дагэтуль вось гэтыя тэксты ў нашых падручніках завучваюцца дзецьмі на памяць, любяцца там і гэтак далей, многімі перапісваюцца, там выконваюцца як песні, там бясконца іх на нейкіх святах цягаюць, на там ледзь не дажынкі там і гэтак далей. Ну, то бок, тое, што зрабіла вось гэтая 16-гадовая, 17-гадовая дзяўчына вось у тыя часы, ну, яно было для беларускай літаратуры, ну, досыць новым такім крокам, ну, скажем так, аднаўленнем таго, што было ў 20-е, можна так сказаць. Ну, то бок, там той же Валерый Маракоў, там, калі ўспомніць, ці ўжо бліжэй да жаночай паэзіі, там Наталья Вішнёўская, там... Фактычна расстраляная паэзія?
Ну, так, вось Красавцы. яны, маладнякоўцы, маладнякоўкі, яны спакойна маглі выдаваць кнігі там 18 год. Потым, скажам, вось пайшлі вось гэтыя ўжо штукі, што, маўляў, трэба ўступіць там у саюз пісьменнікаў, у саюз пісьменнікаў уступіць трэба маючы кніжку там не раней за 30 год, ну, няхай сабе 25, але вось вершы 16-17 гадовых, ну, скажам, яны пакуль што ішлі па разрадзе там літаб'яднанняў, да, ну, нейкіх там дэбютных публікацый, маладзёвых выданнях, у раёнках, у чырвонай змене і гэтак далей. Ну, то бок, я нешта таксама з этого пачынала, там, з бярозкі, з чырвонай змены, ось, калі ёй яшчэ было там гадоў 15. Вось, наогул, калі так сказаць, «Снежныя грамніцы» — гэта фактычна другі зборнік, бо першы яна склала яшчэ ў 63-м годзе, то бок, адпаведна, ёй было колькі? 15. 15 гадоў. Гэты зборнік не ўбачыў свету. Наогул там фактычна столькі ж тэкстаў, то бок паўсотні вершаў. Вось, здаецца, называлася «Першыя россыпы», калі я не мыляюся. Вось, ён захоўваецца зараз у музеі там на Піншчыне. І так, першыя россыпы я удакладніў. Вось, то бок, яна пісала з самага ранняга часу, пісала вельмі шмат. У яе, як успамінаюць там ейныя знаёмыя і суседкі па пакоі, ў інтэрнаце, практычна ўвесь час гэты працэс адбываўся, кожную ноч, як правіла, напісала ноччу. У яе была такая вечная бессонніца, дарэчы, у гэтым зборніку ёсць верш адпаведны «Бессонніца». Пакуль усе спалі, яна сядзела і вось штосьці там шаптала і запісвала. І гэта адбывалася ледзь не, ну, штодня і штоночы. Тут яшчэ адзін такі момант цікавы з гэтым зборнікам, тое, што вялікім такім штуршком, і я бы сказаў, якаснай зменай у яе паэзіі вось стала, можа быць, сустрэча з Сергеем Панізнікам, які потым стаў ейным мужам ужо ў 71-м, здаецца, годзе, уже там пасля гэтай першай кнігі. Але, скажам, калі вось браць гэтыя юначыя вершы 15-гадовай і вось вершы, напісаныя пасля вось гэтай сустрэчы, яна была, па-моему, ў 65-м годзе, бо акурат 17 год, першыя літаральна былі публікацыі, там 1, 2, 3, і Панізнік проста прыехаў самастойна, ужо, ну, будучы там армейскім такім афіцэрам і ці курсантам вучэльні, не памятаю. Вось. І ён проста самастойна па сваім жаданні паехаў у эту вёску паглядзець на эту школьніцу, якая вось піша вершы такія файныя, якія ўжо друкуюцца там у цэнтральных выданнях, якое там 16 гадоў. І вось яны пазнаёміліся, потым пачалі перапісвацца, гэта вся перапіска доўжылася ўвесь універсітэцкі час Янішчыц. Там спачатку, ну, яго вельмі агаломшыла, наколькі праніклася ім Евгенія Осіпаўна. Вось, і колькі вершаў яна пачала пісаць, колькі лістоў яму яна дасылала. Ну, то бок, яе вельмі ўразіла эта сустрэча, это знаёмства. Ну, і ўсё гэта ўрэшце завершылася шлюбам потым. То бок, фактычна, гэта вот момант злому такой дзіцячай яшчэ паэзіі, напісанай там у 6-м, 7-м, 8-м класах, да, вось гэтыя першыя россыпы да 15 гадоў. І вось новая кніга такой юначкі, якая ўбачыла штосьці, можа быць, ужо не дзіцячае ў гэтым жыцці. Вельмі цікавы злом, і, ў прынцыпе, для яе самой гэта, ну, можа быць, самая пазітыўная, самая светлая, самая яркая кніга. То бок, у гэтым жа годзе там можна сказаць і там пра тэксты Разанова, так,
Але для мяне вось першая кніжка Янішыц это найлепшая. Это найлепшая ейная кніга. Причем с той же мясцовасці, да, это я про Розанова кажу. Ну, С заходнего точно. Полесья. Ну, Слухай, ну так. ты вот дал такие рамки злома, вот кажешь, асабістага лёсу, а вот злому всей эпохи, что это был за год? Вот мы признали 70-м годом самой вартай, як нам падаецца, з некалькіх вартых кніжак, менавіта кнігу Янішыц, але давай мы же распавядзем, что это был за год для беларускай літаратуры, может быть, что такое было быть поэткой в 60-х, 70-х годах в БССР. Может быть, вот ты трошки закранул, что это некая уже стезя такая промаляваная, ты пишешь там бярозку, потом тебе берут там літкансультантам в областное, потом уже потрапишь в столицу, але что это был за час, вот як по твоих адчуваннях человека, який там не был натуральна, але які по книжках ведае, может быть, понятно. Безумоўна, яе можна як бы аднесці да такой ўжо малодшай хвалі шестидесятнікаў. Вось, то бок яна пачынае ў другой палове 60-х, то бок гэта ўжо адыход ад такой прапагандысцкай і вельмі заідэалагізаванай літаратуры. 50-х. 50-х, так, якую, ну, фактычна нават пасля смерці Сталіна яшчэ, ну, я бы сказаў, што дзесьці до 61-62 года яшчэ, ну, хапала такой вельмі сухой паэзіі і кніжак, якія немагчыма, можна сказаць, там і цяпер чытаць, і это всё. Ну, падобна на нейкія, ведаеш, сталінскія фільмы з гэтымі размаляванымі Кардоннымі усмешкамі, персонажамі. кардоннымі персонажамі, вось гэтыя трудовыя будні, заводы, адбудовы. Ясна, што, канешне, там пэўны эйфарыя, аптымізм пасляваенны, яны як бы прысутнічаюць і без, і на ўзбочнай ідэалогіі. Вось. Але ўсё гэта, ну, такая панарамная карціна, некага панарамнага жыцця, дзе няма, ў прынцыпе, асабістаму месца. І вось тое, што змяняецца ў 60-е, это акурат з'яўленне асабістага пэўнага. Нават, так сказаць, уведзены ў легенды Пахнечабор, да, вось это ж, ну, нават Брока пачаў пісаць даволі асабістыя нейкія тэксты. Пры гэтым Што гэта напісаў, паказнік ужо. ну так, сотні тэкстаў былі перад тым там пра, так сказать, касьбу і сяўбу. Ну, а тут вось штосьці такое ўжо персанальнае. Ну і для Янішыц это, канешне, час, якім яна змагла знайсціся, якой яе заўважылі. То бок на кніжку выйшла на 11 рэцэнзій. Это вельмі, канешне, немало для аўтаркі, там, непэўна, ну, там, 21-гадовай, для студэнткі. І там такія імёны кшталту, там, Ніл Гілевіч, Грачанікаў, там, Валянціна Коўтун, Алеся Сіпенка, Рыгор Бярозкін, ну, то бок для тых, хто ведае літаратуру тых часоў, ну, это сур'ёзныя вельмі імёны, якія напісалі тэксты пра гэты зборнік адразу, калі ён выйшаў. Ну, яе, канешне, адразу расцягнулі там на всякія сустрэчы, сталі цягаць там на всякія радыё і калектыўныя зборнікі, і, ну, разорвали на цитаты, что называется, то бок яна, ну, Як она до этого ставілася? пэўны момант славы з этой кнігай. Ну, цяжка сказаць, насамрэч, можа быць, для яе гэта было натуральна. В той же час сама яна была такой тонкай вельмі натурай і ранімай. Ну, тут шмат можна распавядаць там пра далейшы яе лёс, як ён склаўся, досыць трагічна. І вершы сталі іншымі, і ў тым ліку, можа быць, паспрыяла вось гэтая ранняя слава і тое, што яе, скажем, вынесла на самы верх вось гэтай афіцыйнай, у тым ліку, літаратуры. Хаця я бы сказаў, што, ну, калі б склалася ўсё трошкі іначай, і яе не павяло вось на гэтыя камсамольскія шляхі,
там і на Генеральнай Ассамблеі ААН і гэтак далей. А что за ассамблея ААН, мы просто не ведаем. Ну, потым, ну, як сказаць, Просто можна расскажи сказаць, што историю. Да. ну, можна сказаць, што потым, пасля таго, як, скажам, вось гэты момант славы адышоў, яна, канешне, стала пэўнай часткай нейкай такой ужо афіцыйнай, скажам, лірыкі беларускай савецкай. І, ну, удзельнічала там і ў розных там і агітацыйных мерапрыемствах, і пісала вершы, скажам, сугучныя пэўным лініям партыі, гэтак далей, і Ну, савецкага народа. наколькі я чуў, што зборнікі паэзіі не маглі, ну, я не ведаю, я такое што чуў, што яны павінны былі такія паравозікі, ці я не ведаю, ці такія індыкацыі, павінна было 2-3 вершы прысвечанага абсалютна ідэалагічна вывераным там партыі, там камусьці асабіста з палітбюро, верша, і толькі тады выпускалі зборнікі. Такое я нішчыт было. Не, ну вот калі ўзяць гэтую кніжку, то мы там Так. не знойдзем ні Леніна, ні партыі, ні камсамола, нічога гэта тут няма абсалютна. Гэта таксама вельмі такая, ну, цікавая штука, што, ну, там, скажем, нават у Разанова там ёсць нейкі Ленін у першай кнізе ў адраджэнні. Вырастаем з Леніна, як саджанцы з зямлі. Да? І, ну, яе тут гэта няма, але потым там хапала гэтага ў тым ліку. І, канешне, тут такі пайшоў ужо ўнутраны канфлікт, бок адначасова яна была вельмі тонкім лірыкам, тонкай паэткай, якая пісала пра сваё асабістае, часам пра там адкрытую там некую душэўную траўму, дэпрэсію, гэтак далей. І ў той жа час гэта суседнічала з пэўнымі тэкстамі, там прысвечаны пэўным асобам, альбо мясцінам, альбо праблемам, якія былі там на слыху тагачаснай газетнай, скажем так, журналістыцы. Я ўжо не хачу просто, ну, там кідацца з нейкімі сур'ёзнымі словамі, што она там была нейкай прапагандысткай ці штосьці яшчэ. Ну так, да. Вось, але яна была там дзіцём сваёй эпохі, і, ў прынцыпе, ёй служыла адначасова, будучы, ну, такім досыць глыбокім і складаным лірыкам менавіта асабістага кшталту. Вось, што яе, ў прынцыпе, можа быць, і вось гэтым канфліктам пастаянна і вярэдзіла, і што, можа быць, не дало ёй пражыць больш за 40 гадоў, як яна пражыла. Слухай, а вот такое гэта ўсё пачало рушыцца ў 80-е гады, і яна, ну, хоць яна і працягвала там, скажам, свае ранейшыя лініі, яна не магла не бачыць таго, што адбываецца, і не магла не пачаць сумнявацца ў тым, ці правільна яна рабіла, што пісала ўвесь час гэты тэкст. А это неяк в яе творах адлюстравалася? Вот этой сумненні, ці, можа быць, які тачылі яе ў часы, я так разумею, ранняй перабудовы, скажем так, назовем. Ну, так, яна памерла ў 88-м, але, ну, скажем, я б не сказаў, што там былі пэўныя ўжо такія антысавецкія творы ў яе. Не цяжка такія назваць. Магчыма, можа быць, я там трэба пералапаціць увесь гэты збор твораў і штосьці яшчэ для сябе новае адкрыць, можа быць, і варта гэта зрабіць. Але, ну, там больш былі такія грамадска-палітычныя матывы кшталту мова, ахвяры вайны, ахвяры ў тым ліку і... То бок правільныя, добрыя тэмы, абсалютна адэкватныя, але дазволеныя. Ну так, там, ну, на мяжы там былі, можа быць, нейкія тэксты пра даваенны час, штосьці такое было. Можа быць, дзесьці гучала вастравата вось тэма нацыянальная. Ну, але казаць, што это скразная для яе была тэма, як для той жа Ларысы Генію, што не, канешне, это іншы зусім кшталт паэзіі. Слухай, такое пытанне для цябе, як да Палішука. Я думаю, вот гэтыя гады, 70-е,
Алесь Разанаў, Раіса Баравікова, ну, ўжо пазней, відаць, Ніна Мацяж. Вось гэтыя вот с этой мясцовасці, заходняе Палессе, сярэдняе Палессе. Наколькі это можна глядзець, ну і вот, натуральна, Евгения Янішчыц, наколькі это было феномен, наколькі можна казаць пра такі феномен, тому што яны аднагодкі, яны прыблізна спрабуюць выйсці нейкае наватарства твораў, і наколькі можна казаць вот пра нейкае, не ведаю, палітычнае не земляцтва, хутчэй, а штосьці новае, чаму адтуль? Не, ну, мне асабіста як Пінчуку таксама вельмі прыемна, што все гэтыя людзі адтуль. Ну, але ў той же час это абсолютно розныя натуры паэтычныя. Што там іх там Баравіковай ці Мацяж ці Янішчыц вучыла, ну вось гэта такая выплюснутая тонкая эмоцыя, як правіла, не вельмі буйнафарматных нейкіх жанрах, кшталту там суперпаэмы нейкай, яны не пісалі як Аркадзь Кулешоў, там на вялізнай колькасць сторонак, а вось гэта кароткая лірычная тэма, можа быць, нейк яна сугучна цяпер, калі хто чытае сучасную паэзію, то для нас так Дасавай, магчыма, штосьці такое падобнае. То бок там вельмі у Янішчыц вельмі шмат такіх сінестэтычных вобразаў, дзе гукі, пахі, там колер усё зліваецца, все ў нейкай мешаніне, такое суперэмацыянальнае, экспрэсіўнае пісьмо. Для Баравіковай гэта можа быць такое больш такі маналог жанчыны, дзяўчыны, пра стасункі, так, ну, Мацяж было шмат, канешне, прыхільнасці да класічнай лірыкі, там, да рэнесанснай, да французскай плеяды, там, да санетаў і так далей. Ну, то бок гэта все розныя, канешне, натуры, але в той же час, як сказаць, што яны там актыўна пісалі там пра партыю правительства, то не. Это акурат вот персональная такая эмоцыя, якая менавіта ў 60-е прорвалася праз гэту всю прапагандысцкую машыну, і ну ўжо з ёй трэба было неяк лічыцца, таму што там, да, там збіраліся стадыёны, тут же Ахмадуліна там і гэтак далей, і кіно здымаюць, і, скажеш такі, і гісторыя, і канцэрты, і песняры, ну все ў адзін такі кацёл. Вось, нейкая больш-менш свабоднай нейкай культуры, якая, ну, вымушана судакранацца з прапагандай, але ў той же час яна мае нейкую сваю дзялянку, дзе яна можа выказацца, можа штосьці персанальнае праціснуць пра ўсю гэтую сістэму дурную. Вось. Ну, і тое, што гэта іх лучыць, то так, вось, менавіта, ну, высоўванне свайго індывідуальнага і жаданне заняць сваё месца, там, прагучаць у сваім голасам у гэтым літаратурным каноне, кажучы. Нагадаю слухачам, што ў нас ідзе кавярня «Зно», 110 гадоў, 110 кніг. Мы размаўляем з літаратуразнаўцам Ціханам Чарнякевічам пра 1970 і Евгенію Янішчыц, яе паэтычны зборнік «Снежныя грамніцы». Можа быць, вот прадэманстраваўшы, можа быць, Ціхан, зачытай нам, можа быць, нават гэтыя залатыя радкі, якія на слыху. Можа быць, я думаю, што это будзе дарэчы. Ну, давай што-небудзь, што на слыху, напрыклад. Вось у меня тут 4 радкі, меня тут вельмі люблю за то вершы, ну, але сам ён таксама на слыху. Прыедзь у край мой ціхі, тут продкаў галасы, тут белыя бусліхі і мудрыя лясы. Хапае на палесе і сонца, і вады, і што не двор, то песня, што вёска, то сады. Па травах светла-шызых мы пройдзем ля ракі, дзе мыючы бялізну вядуць сваё жанкі, і будзе песня спета пра шчасце і бяду, і будзе падаць лета ў гуллівую ваду. Прыедзь у край мой ціхі, тут продкаў галасы, тут белыя бусліхі
і мудрые лясы. Ну, это вядомы, канешне, тэкст. Ну, натуральна. Слухай, ну і такое на заканчэнне пытання все-таки расказаць, як склаўся лёс Евгеніі Янішыц пасля гэтага зборніку. Ну, ты ўжо закрануў трохі, ну, можа быць, трошки пра пакручастасць, пра абарванае жыццё даволі заўчасна. Можа быць, пра гэта распавядзі, калі ласка. Ну так, пасля выдання гэтага зборніку яна выйшла замуж за паэта Сергея Панізніка, паехала з ім за мяжу. Ён тады служыў як вайсковец за мяжою у Празе, жыла нейкі час, там працавала ў бібліятэцы, потым жыла з ім таксама як бібліятэкарка, працавала ва ўруччы вайсковай частцы. Потым здарыўся развод, нейкі час яны з малым дзіцём былі без жытла, доўга гэта там таксама вярэдзіла ейнае, так сказаць, жыццё, тулялася, скажем, не вельмі, ну, былі не вельмі камфортныя ўмовы, скажем так, і матэрыяльныя, і псіхалагічныя. Яна працавала пасля у часопісе «Маладосць», загадвала аддзелам паэзіі. Увесь гэты час, канешне, былі сустрэчы, былі паездкі, было шмат прэзентацый, кніжак яе не вельмі шмат. Это вось «Снежныя грамніцы», «Дзень вечаровы», «Ясельда», «На беразе пляча» і «Пара любові і жалю», і «Каліна зімы». Ну, то бок, для чалавека, які пісаў увесь час, то, ну, нельга сказаць, што яна там выпускала кнігі штогод, там, ці неяк праяўляла сябе там у бясконцых там альбо перакладах, альбо там у дзіцячых тэкстах. Яна была ўсё-таки паэткай збольшага. Яна пісала крышачку прозу, вось, крышачку таксама і перакладала, але ўсё ж таки паэзія была асноўнай для яе тэмай, паэзіі і выступы. Ну і вось незадоўга пасля свайго 40-годдзя яна вырашыла скончыць самастойна свой лёс, атрымаўшы акурат новую кватэру там вось у Траецкім, непадалёк ад Траецкага, там жа і скончыла сваё жыццё. Было ёй роўна 40 гадоў. Пахавана на ўсходніх могілках, вельмі прыгожы помнічак. Дарэчы, там, як напісана ў энцыклапедыі, урад спецыяльна рабіў адмысловы помнік для яе. Там у выглядзе такого бронзавага анёла стаіць непадалёк, злева ад уваходу, можна наведаць. А на радзіме на Пінчыне працуе ейны музей, там сабраныя фота, рукапісы, успаміны аднавяскоўцаў, настаўнікаў, сяброў. І наколькі яе імя жыве, ну, прынамсі, вот, на Пінчыне, на Палесе, наколькі людзі ведаюць яе, менавіта, вот, я думаю, в тым рэгіёне, там, на радзіме. Я могу сказаць, што гэта вельмі вядомае, канешне, імя ў Пінску, і, можа быць, нават это першае, што асацыюецца з беларускай літаратурай, это імя Евгенія Янішыц, там, першым чынам. Вуліца ёсць? Ёсць, по-моему, але там у нейкім новым раёне, не цэнтральная. Ну і, можа быць, на развітанне яшчэ які-небудзь верш наведаем паэзію. Тож, ну, ось адкрыўся верш пра бяссонніцу, як бы, ну, это ж для наших актуальных часоў таксама важная тэма. Грамы на вуліцы стукочуць, нібыта конніца, разбавіла чарніла ночы тваёю белую бяссонніцай,
і ўжо забыцца не магу на дні ўчарашнія, і словы белыя бягуць гурмой па белым аркушы. Чорна нібы ноч плыве цягнік, а за ім бяссоння светлы крык, ціша, мне загадвае маўчаць, спаць, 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 толькі там, за лесам маладым, клікалі бяссонныя гады, і пад залатыя жалуды беглі ўдаль бяссонныя сляды, і бяссонніцаю зваўся боль, і была бяссонніцай любоў, і ў бяссонні клопатаў і спраў новы дзень таропка вырастаў. Хопіць прытварацца, я не сплю, я твою бяссонніцу лаўлю, і на слёзы першы смех, белую бяссонніцу і снег. Дякую, Тихон. Дякую, Євгенія Янішев. Дякую, Павел. Всім до побачення, до нових зустріч. Щасливо.